Конкуренция приватникам, ценовая прывабнасць арандатарам. У Брэсце да засялення рыхтуецца першы арэндны дом. Каму пашчасціць трапіць у лік навасёлаў першай брэсцкай арэнднай шматпавярхоўкі, дзе і калі вырастуць наступныя, даведаемся зараз. Увод у эксплуатацию 10-павярховага дома на 80 кватэр запланаваны на конец лістапада. На увядзенне аб'екта камунальнаму прадпрыемству «Брэсжилбуд» спатрэбілася год працы и 20 миллиардов рублёў, якія выдаткаваў областный бюджет. Квартиры укомплектованы будут стандартно, то есть на полу линолеум, стены обои, потолки окрашены. В ванных комнатах будет установлена ванная, кухня, газ-плита. Размова об арэндным жыллі зайшла год таму. Тады кіраўнік дзяржавы падпісаў указ, у якім прадугледжвалася будаўніцтва камерцыйнага жылля для здачы грамадзянам, дзе ў ролі арэндадальніка выступае дзяржава. Толькі вось праект прадугледжвае не столькі камерцыйныя мэты. Галоўнай яго задача хоць і часткова зняць праблему недахопу жылля ў буйных гарадах. Па-другое, скласці канкурэнцыю прыватным арэндадальнікам, тым самым патанніць расцэнкі. Аднапакаёвая кватэра ў такім доме абыдзецца арандатару ў 650 тысяч рублёў за месяц. Двухпакаёўка каля 900. На агульных умовах будуць налічвацца камунальныя плацяжы. Умовы і сапраўды больш прывабныя за тыя, што прапануе прыватны рынок арэнднага жылля. Згодна інструкцыі, права скарыстацца камерцыйным жыллём маюць і тыя, хто стаіць на чарзе для паляпшэння жыллёвых умоў, і ўсе астатнія. І ўсё ж прыярытэт за тымі, у каго пытанне квадратных метраў стаіць найбольш востра. По окончании строительства данного дома Брестский горисполком начнет принимать заявления от граждан. Арендное жилье будет предоставлено гражданам, исходя из даты постановки на очередь на улучшение жилищных условий в администрациях города Бреста или же на предприятиях. Зараз ідуць апошнія падрыхтаванні да здачы дома ў эксплуатацыю. Усталяваны дзверы, аклеены шпалеры, укладзены лінолеум. Будучым жыхарам застанецца толькі абставіцца мэбляй і напоўніць памяшканне утульнасцю. Ёсць надзея, што гэты дом не апошні на Брэсчыне. Накірунак арэнднага жылля будзе развівацца і надалей. У планах на наступны год будаўніцтва падобных дамоў у Пінску, Баранавічах і Брэсце. Ірына Нікіціна, Руслан Селюк, абласныя навіны, Брэст.